Еврорадио.FM. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук, і гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы, які, як звычайна, можна не толькі слухаць, але і глядзець праз акаунты Еўрарадыё у сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакце, на канале YouTube. Падчас вялікай размовы кіраўнік Беларусі Александр Лукашенко крануў у адным са сваіх адказаў на маё пытанне тэму курапатаў, а дакладней тэму рэстарана «Паядзім-паедзем» і крыжоў, якія усталявалі актывісты на чале са Змітром Дашкевічам ва ўрочышчы Курапаты. Па словах Лукашэнкі, я цытую: «Чаму вы па-зверску да прадпрымальнікаў ставіцеся? Гэта амаль паўкіламетра ад гэтых курапатаў. Пасядзелі вы з сярэдзічам на гэтай лаве, зайшлі ў рэстаран, памянулі людзей, выпілі чарку». Такім чынам, фактычна, кіраўнік краіны падтрымаў існаванне на гэтым канкрэтным месцы, дзе ён зараз і знаходзіцца, рэстарана «Паядзім-паедзем». Ці не марныя далей працягваць акцыі пратэсту? На гэтую тэму мы сёння і пагаворым са старшынёй аргкамітэта па стварэнню партыі «Беларуская хрысціянская дэмакратыя», адным з актывістаў абароны курапатаў Паўлам Севярынцам. Добрый дзень, Павел. Добрый дзень. Павел, давайте пачнем, можа быць, з такога нюансу. Гэта амаль паўкіламетра ад курапатаў. Ці дакладна вызначыў Александр Лукашенко адлегласць, на якой знаходзіцца рэстарацыя «Паядзім-паедзем», «Паядзім-паядзім», ці як яна там правільна, ад урочышча Курапаты? Правильно гэтую рэстарацыю з самага пачатку называлі «Бульбаш-хол». Я думаю, так и варто называть. Это зневажливая назва, демонстративно зневажливая назва, як и сам ресторан. Все было там зроблено демонстративно и зневажливо у дачыненні да беларусаў. Лукашенко, як это часто бывае, памыліўся ў двукосе, а насамрэч, я думаю, это свядомая хлусня, роўненька ў 10 разоў. Не 500 метров, а 50 метров ад плоту ресторана «Бульбаш-хол», «Паедзім-паедзім», да курапацкага могільніка, да мяжы, афіцыйна вызначанай у адпаведнасці з замерамі Міністэрства культуры да краю леса, у якім расстрэльвалі ахвяраў сталінскіх рэпрэсій. 50 метраў. Па некаторых дадзеных край, які бліжэй да поўначы, увогуле 47 метраў. Так што гэта розніца ў 10 разоў. І можна прапанаваць зараз, раз Лукашенко сказаў 500 метраў ад курапатаў, добра, давайте перанесем гэтую рэстарацыю за 500 метраў ад курапатаў. Это будзе ўвогуле за запраўку і за з'езд на Заслаўскую шашу. Што ж, мы не супраць, мы гатовыя патрабаваць за 500 метраў ад курапатаў. Добра. Як сказаў Лукашенко, давайте так і зробім. Такім чынам, тут уся справа ў адлегласці. 50 ці 47 метраў да мяжы ці да плота, гэта лічыцца абразай гэтага месца, а калі 500 метраў, то гэта ўжо, в прынцыпе, знаходжанне там рэстарацыі, гэта нармальна. Ведаеце, не сказаць, каб гэта зусім нармальна, але гэта, прынамсі, магло б падавацца як цярпіма, таму што там і запраўка ёсць, там і сервіс па вырабе аўтамабільнага шкла, там і з'езд. Словам, это даволі шмат аб'ектаў, якія будуць знаходзіцца паміж гэтай рэстарацыяй і самімі курапатамі. Праблема нават не ў тым, колькі 500 альбо 50 метраў, праблема ў тым, што Бульбаш-хол пабудаваны ў ахоўнай зоне курапатаў, у той зоне, якая была заканадаўча вызначаная, як тая зона, якая захоўвае статус, якая захоўвае стаўленне. Это, разумеется, такая сакральная пустка. У любого объекту, это закон архитектуры, есть вот такая вот зона, якая подкресливая ягоную значность, ягоную велич. Зайдите на любую знаковую площадь любой европейской столицы, и вы убачите, что королевские палацы там не 10 у трущобах, значит, не 10 у гушчыні будынкаў, яны на адмысловай плошчы, адмысловыя пляцы побач. Гэта закон архітектуры, і тут абсолютно правильно было вызначена патрэбная, прынамсі такая адлегласць 150 метраў. Не залезлі ў гэтую зону, скасавалі до 120, скасавалі затым до 50, калі пачалі будаваць рэстарацыю. Гэта ўсё махлярскім чынам аформілі, і вось, калі ласка, бачым. Рэстарацыя ў сутыч з курапацкім лесам. Гуляюць батуты, феерверкі, веселі, просто перад крыжамі. Выходзяць п'яныя на тэрасу, рагочуць, значыць, паляць і попел на курапацкія крыжы. Вось што такое сённяшні Бульбаш-хол.
Давай мы з вами ўжо на гэтую тэму гаварылі, але паколькі спадар Лукашенко узняў гэтае пытанне ў чарговы раз, давайте ўсё ж таки вернемся. Не адзін раз сказалі, ну, як аргумент тых, хто за гэты рэстаран, ну, типа, прынамсі, не супраць яго, скажем так, казалі, паглядзіце, ва ўсім свеце ёсць побач з такімі жалобнымі мемарыяламі нейкія рэстарацыі ці кафе, куды людзі, якія прыходзяць памянуць сваіх продкаў ці просто памянуць тых, хто там загінуў, яны маглі б пайсці, выпіць вады, выпіць кавы, там, можа быць, нават пад'есці. І Лукашенко кажа пра тое, што, маўляў, дрэннага такога, прыйшлі людзі неяк там вот памянуць тых ахвяраў, якія ляжаць у гэтай зямлі, пасля таго, як пасядзелі, зайшлі, можа быць, як таксама чарку перакулілі, ну, памянулі. Што ў гэтым дрэннага? У дадзеным выпадку, што ў гэтым дрэннага? Ну, давайте мы пачнем з самага пачатку. Што ў гэтым дрэннага? Па-першае, дрэнна тое, што быў парушаны закон. Незаконна была захопленая ахоўная зона курапатаў. Затым, з дапамогай махлярства і карупцыі, гэта ўсё было узаконена. То есть мы тут маем адразу некалькі злачынстваў, крымінальных злачынстваў. Гэтая установа пабудаваная там з крымінальнымі злачынствамі. Як такое можа быць у месцы масавых рэпрэсій, то есть ні ў Асвенцыме, ні ў Майдане, это просто немагчыма сабе ўявіць. Затым бутэлькі гарэлкі ў форме куляў і пісталетаў. Это абсалютна дэманстратыўна. Крыжы, выкладзеныя бутэлькамі ў інтэр'еры. Это просто жах. Феерверкі, вяселлі, забавы, батуты, карпаратывы, дні народзінаў, прычым нават пры тым, што пракуратура пад грамадскім ціскам прадпісвае, нельга там гуляць, нельга буяніць, нельга выходзіць на адкрытае паветра з гэтымі ўсімі рогатамі і, значыць, выбухамі шампанскага. Гэта ўсё дэманстратыўна робіцца. Чаму дэманстратыўна? Ну, бачыце, мы 9 месяцаў і ўжо 2 тыдні стаім у курапатах, мы фіксуем тых, хто туды прыязджае. Мы бачым, як яны сябе паводзяць. Мы бачым, у якіх вопратках яны паводзяць. Калі там, значыць, серп і молат у чалавека, ветлівыя людзі, Пуцін, дзікія крыкі на ўваходзе ў рэстаран, мала вас тут стралялі. Это ж абсалютна зразумела, для чаго пабудаваны гэты рэстаран, для каго ён пабудаваны. Ён пабудаваны для так званага рускага свету. Таму ні з юрыдычнага, ні з маральнага пункту погляду гэты рэстаран там быць не можа, яго проста не можа быць. У нармальнай краіне ён бы даўно ўжо згарэў сінім полымем. У нас, мы, беларусы, мирные люди, мы законопослухмяны, у нас правасвядомасць часоў статута Великага княства Літоўскага у крыві, і мы сябе паводзім вось так. Мы абураныя, глыбока абураныя тым, што тут ламанне закону і ламанне маралі. І гэта настолькі глыбока, што людзі гатовыя там стаяць днямі ў сцюжу, у спёку і папярэджваць гэта злачынства. Тое, што вы робіце з маральнага, з юрыдычнага пункту погляду, гэта злачынства. Таму варта там стаіць і будзе стаяць. Спадар Павел, а вот вам не падаецца, што тое, што туды едуць менавіта вось гэтыя людзі, пра якіх вы казалі, там з серпом і молатам, там з ветлівыя людзі майках з Пуцінам і гэтак далей, гэта вот віна варты. Потому что так бы ехал, ну, звычайны чалавек, заехаў, можа быць, паеў там што ці што. А так стаіць варта, і туды едуць спецыяльна тыя, якія думаюць, вот тут вот нацыяналісты сабраліся, гэтыя белабандераўцы, зараз вот я поеду, вот іх патролю, вот спецыяльна едуць туды вот менавіта такія. Некаторая частка такіх людзей спецыяльна едзе патроліць. Але, разумееце, выварачаныя крыжы, напрыклад, здзеклівыя надпісы, разбітая лава Клінтана, якраз падчас варты абароны курапатаў, паказваюць, што справа тут зусім не ў варце. Справа ў тым, што з гэтага месца 30 гадоў таму пачынаўся беларускі нацыянальны рух. Это месца, гэта такое месца болю ў Беларусі. Это можа быць ключавы, нервовы вузел для беларускай нацыянальнай свядомасці. І гэта разумеюць усе. Тут справа не ў там 10 альбо 500 людзей, якія сабраліся абараніць памяць продкаў. Тут справа ў памяці продкаў, рэшце рэшт. Справа ў тым, што на гэтым месцы забілі ад 30 до 250 тысячаў чалавек. І, безумоўна, на краі вось гэтай велізарнай расстрэльнай ямы займацца тым, чым займаецца Бульбашхол, і займацца тым, чым займаюцца ягоныя наведнікі, недапушчальна. І гэта праверка на свядомасць, на прытомнасць беларускай нацыі. Тыя людзі, якія збудавалі гэтую рэстарацыю, тыя, хто стаяць за імі, а за імі стаяць больш сур'ёзныя людзі, чым мы бачым зараз,
навідавоку, яны просто правяралі, такая іголачка утыркнутая ў гэты балевы нервовы вузел. Гатовыя беларусы ці не? Ведаеце, калі пякуць пірог, там за палачкай торкаюць, так, ага, ёсць ужо, можна вымаць ці не? І вот торкаюць зараз іголачка якраз на 30годзе, звярніце увагу, адчынілі, збіраліся адчыняць 1 чэрвеня, адчынілі 5 чэрвеня, 3 чэрвеня роўна 30 гадоў. Яўна пра гэта пісалі, но не выпадкова это ўсё зроблена. І гэта зроблена, каб паглядзець, ага, пракаўтнуць, значит, все, можна гэту краіну браць голымі рукамі. Можна крымскі сцэнар, можна данецкі сцэнар, можна які заўгодна сцэнар. І тут раптам, вось гэта іголачка ўтыкнутая, і тут людзі, невядома адкуль, магчыма, іх не так шмат, але упартыя, стаяць, не даюць, пастаянна, значыць, нейкія інфармацыйныя нагоды, пастаянна ўзнікаюць нейкія скандалы, пастаянна ўзнікаюць нават бойкі, і гэта паказвае тым, хто торкнуў. Сябры, калі вы сюды сунецеся, то будзе супраціў. Калі вы збіраецеся забраць гэтую краіну, будзе нечакана упарты супраціў, таму што тут вы не чакалі, што 9 месяцаў будзе стаяць вось гэтая варта, якая стаіць, якая збіраецца стаяць да перамогі. Таму, я думаю, пакуль стаіць варта, чуйнік, датчык у курапатах паказвае Крымлю і рэжыму, і ўсім, хто хоча захапіць Беларусь. Гэтая краіна не здасца, гэтая краіна жыве. Таму мы заклікаем далучацца да курапацкай варты, тут нічога іншага, это жыве Беларусь і ўсё. Спадар Павел, але у той жа час яны паглядзяць, варта стаіць, да, але колькі там той варты стаіць? Да, яны стаяць 9,5 месяцаў, але колькі там тых людзей? 5, 10, 15, 20 чалавек, а то бывае, што і нікога няма, чытаюць там заклікі ў Фейсбуку, там прыходзьце, бо трэба падтрымаць, нікога няма, і падумаюць, ну да, стаяць, але колькі іх там, таму чаму не паўтарыць? Ну, вось паглядзіце, адна рэстарацыя. 10, 15, 20 чалавек, нават некалькі чалавек. Это адна рэстарацыя. А калі будзе ісці гаворка пра ўсю краіну, памножце, паглядзіце. Я думаю, яны таксама цудоўна ацэньваюць выдаткі. Канешне, ёсць магчымасць арыфметычна па-азіяцку проста задушыць Беларусь масай. Але з іншага боку ёсць і крытычная мяжа ахвяраў. Яны проста бачаць, што калі будзе вельмі жорсткі супраціў, у нейкі момант міжнародная супольнасць, грамадская думка, свая ўласная псіхалогія не дасць лезці далей. І гэта стрымлівае. І яны бачаць, што гэта людзі, якія гатовыя там стаяць, ну насмерць, разумееце, людзі там стаяць, калі на іх едзе машына з хуткасцю 60-70 км ў гадзіну. Яна вымушаная там тармазіць проста перад шахтом, напрыклад. Это людзі реально пад пагрозай збіцця, таму што туды прыязджаюць неадэкваты. Там былі бойкі да крыві ўжо некалькі разоў. Прыязджаюць, збіваюць нашых актывістаў. Актывісты не адказваюць, проста падстаўляюць левую шчуку. Разумееце? І гэта паказвае, што тут будуць стаяць. Гэта нельга недаацэньваць. Нават калі людзей там не шмат, ну для кожнага беларуса это сігнал, пайду-ка я далучуся. Тым больш, ну не шмат, это словы адносныя. Тут больш 500 чалавек было ўжо на момант Новага года па нашых падліках тых людзей, хто прайшоў праз курапацкую варту. Да таго ж гэта людзі з розных партый і арганізацый, это людзі з розных гарадоў. Пераважная большасць з іх нават не менчукі. Уявіце сабе, 2-мільённы горад побач, але людзі з розных краінаў, мясцінаў прыязджаюць туды пастаяць побач. Не толькі беларусы, і нават не толькі людзі з эміграцыі. У нас там уже былі з 2 десяткаў краін госці, журналісты, дэпутаты прыязджаюць пабыць на гэтай варце. 9,5 месяцаў. Але вы кажаце, што карпаратывы, вяселлі, дні народзінаў адзначаюць, так ўсё ж такі зарабляюць там грошы, атрымліваецца ўсё ж такі зарабляць грошы на гэтым установе? У іх атрымліваецца зарабляць грошы ў нейкі адзін асобна ўзяты дзень, прыблізна адзін на месяц. Некаторыя карпаратывы, іх даволі шмат, былі проста сарваныя, дзякуючы актыўнасці варты. Мы пільнуем, што там адбываецца. Ну, перад Новым годам самы яскравы выпадак, калегія адвакатаў Мінская абласная збіралася ладзіць там свой карпаратыў. Не атрымалася, таму што грамадская думка паднялася як хваля, і проста гэты карпаратыў змыла. Я выбачаюся, спадар Павел, мы перарвемся на невялічкую паузу, кароткі выпуск навінаў на Еўрарадыё. Я нагадаю, у нас у гасцях Павел Севярынец, і абмяркоўваем тэму рэстарацыі ля курапатаў і ўвогуле сітуацыю вакол гэтага урочышча. Зміцер Лукашук у студыі, сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы.
Еврорадио. Мы первое рок-радио Беларуси. Самые свежие новины и аналитика, музыка и критика. Мы незалежная крыніца інфармацыі ў тваім рэальным жыцці і ў інтэрнэт-прасторы. 24 гадзіны на суткі нас можна знайсці на старонцы еврорадио.fm. Лаві нас на спадарожніку Астра 4А, 4,8 градусаў на ўсход. Еврорадио. Час ведаць, што адбываецца. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Вітаю, каротка пра асноўныя падзеі. Александр Лукашенко сёння заклікаў адказваць распаўсюднікам фэйкаў іх жа зброяй. Гэты заклік прагучаў на Савеце бяспекі Беларусі, дзе абмяркоўвалі новую канцэпцыю інфармацыйнай бяспекі. Выступаючы на пасяджэнні, Лукашенко заявіў, тое, чаго нам страшна не хапае, пашырэнне сферы ўплываў айчынных сродкаў масавай інфармацыі. Трэба навучыцца адказваць распаўсюднікам фэйкаў іх жа зброяй, і мы гэта ўмеем рабіць. Міністэрства ўнутраных справаў праводзіць унутраную праверку па фактах уцечкі інфармацыі са службовых зводак. Пра гэта заявіў кіраўнік ведамства Ігор Шуневіч. Прызнаўшы факт уцечкі інфармацыі з зводак, але падкрэсліў, што яны не сакрэтныя, падаюцца ва ўсе дзяржорганы. Уцечкі было 2 ці 3. Можна меркаваць, што гаворка ідзе пра блогера Нехта, які рэгулярна публікуе звесткі пра парушэнні, учыненыя самімі супрацоўнікамі міліцыі. З пачатку года надрукаваў больш за 10 зводак. У Круглянскім раёне мужчына забіў непаўналетнюю дзяўчыну. Следчы камітэт расследуе забойства 16гадовай дзяўчыны, якую знайшлі ўчора вечарам у закінутым доме ў Хількавічах Круглянскага раёна. У бок леса вялі сляды ботаў, затрымалі 20гадовага падазраванага. Мужчына задушыў дзяўчыну падчас сваркі, раней яго ўжо судзілі. 11 сакавіка ён толькі вызваліўся з папраўчай установы, дзе адбываў месяц арышту і адразу забіў дзяўчыну. Расследаванне працягваецца. Заўтра ў дзень да 7 градусаў цяпла, ўначы да 7 градусаў марозу, будзе вецер парывісты, але не моцны. Еврорадио.fm. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. У студыі працуе Зміцер Лукашук і разам з Паўлам Севярынцам мы абмяркоўваем сітуацыю вакол курапатаў і прагназуем, што там будзе адбывацца далей пасля заявы Александра Лукашэнкі з гэтай нагоды. Спадар Павел, 9 месяцаў стаяла варта, і цягам гэтых 9 месяцаў пазіцыя ўлады наконт гэтага супрацьстаяння ніяк не агучвалася. Не выказвалі там чыноўнікі Мінгарвыканкама, да прыкладу, ці Мінскага раённага там выканкама сваё стаўленне, не кажучы ўжо пра тое, што Лукашенко ніяк не выказваўся з гэтай нагоды. І раптам вось такая заява, што, маўляў, вы, курапацкая варта, крыўдзіце і бізнесменаў, такія нічога нібыта не парушаюць. Ці можна сказаць, што такім вот выказваннем фактычна Лукашенко стаў на бок уладальнікаў рэстарацыі «Паедзем-паедзім»? Насамрэч, думаю, гэта заява сітуацыйная. Лукашенко не выказваўся 9 месяцаў, таму што баяўся моцнай грамадскай рэакцыі. Гэта бы азначала адштурхнуць ад сябе тых людзей, якія бачылі Лукашэнку хаця б часовым хаўруснікам у справе захавання незалежнасці. Ну, раз ты так лезеш у курапаты, раз ты так грэбуеш памяццю народа, не будзем мы цябе падтрымліваць. Вот так могуць сказаць людзі. Пасля паездкі ў Сочы Лукашенко зразумеў, што ціск Пуціна вельмі моцны, і трэба разыграць сваю казырную карту. Савецкую ментальную карту. Так, мы тут будем по-расейску, мы тут будем по-советску, и мы не будем тут спрыяць беларусізацыі, а вось Москва тады адчэпіцца, не будзе на нас глядзець як на Кіеў, ну, а мы будем далей кантраляваць гэтую прастору. Звычайная вываротлівасць Лукашэнкі, якую ён дэманстраваў за гэтыя 25 гадоў, ну, не першы дзесятак разоў, мне здаецца. Таму Лукашенко просто дае зразумець, я зноўку на гэтай пазіцыі, вось я такі быў, я такі і застаўся. Што ж, гэта просто павінна падказаць тым людзям, якія бачылі Лукашэнку такім часовым хаўруснікам альбо нават гарантам незалежнасці. Ну, ніякі ён не гарант незалежнасці. Такі я быў, такі і застаўся. Такі, як вылез я з Саўгасу, вось такі, як ёсць. Добра, все, я думаю, хто ачараваўся, яны
расчараваліся чарговы раз, варта стаіць далей, Беларусь жыве далей, што б там не гаварыў Лукашенко, што б там не гаварыў Путін. Чакайце, але вот мне падаецца даволі дзіўна ставіць знак роўнасці паміж пытаннем беларусізацыі ці не беларусізацыі краіны і курапатамі. Таму што месцы ахвяраў сталінскіх рэпрэсій, яны ушанаваныя фактычна ва ўсіх краінах. Я ўжо не кажу там пра Украіну. Нават у краінах Азіі створаныя мемарыалы. У той же самой России створаны мемарыал. Як вот мемарыал памяці ахвярам сталінскіх рэпрэсій можа быць роўны пытанню беларусізацыі? А ён роўны таму, што сённяшняя ўлада атаясамляе сябе не з тымі, каго стралялі, з народам, а з тымі, хто страляў. І гэта парадокс савецкасці. Это апошні, можна сказаць, асколак савецкай імперіі, так з буйных, калі паглядзець. Лукашэнку патрэбна ідэнтычнасць. Савецкая ідэнтычнасць. Расійская ён не можа выбраць. Тады яму скажуць, давай там 80 нейкім рэгіёнам. Ён не можа выбраць беларускую ідэнтычнасць, ментальна. І ён выбірае савецкую ідэнтычнасць, ён думае, што ён сядзе паміж гэтых двух крэслаў на неіснуючы зэдлік саветчыны, і ён на ім усядзіць. Жывы яшчэ ветэраны, ёсць моладзь, которая зараз ходзіць з чырвонымі зоркамі, камунізм дзе-нідзе зноку ў модзе, і вось мы на гэтым даедзем. А камунізм это азначае ўсхваленне Сталіна, это лінія Сталіна, это вуліцы Карла Маркса і Валадарскага. Гэта ўрэшце рэшт увесь комплекс савецкай спадчыны, і выступаць супраць яго тады нельга, проста нельга. Это будзе ўжо зусім развал. Таму Лукашенко бярэ эту кропку апірышча, ставіць міністрам адукацыі камуніста Карпенку, пасоўвае ў падручніках, і зноў жа затушоўваецца тэма сталінскіх рэпрэсій, дасягненні таго самага камуністычнага ладу, і мы бачым ізноў не грэбаванне курапатамі, а замоўчванне, сціранне, спробу іх ссунуць проста. Вось гэта і ёсць сутнасць палітыкі Лукашэнкі. Яна вылазіць як іклы кожнага разу, калі Лукашенко вымушаны абараняцца з рызыкай для свайго ўласнага жыцця і сваёй уласнай улады. Мы гэта бачым зноў, гэты ашчэр мы бачым зноў. Спадар Павел, вот ўсё ж таки курапацкая варта, як бы там ні было, яна зрабіла сваю справу ў тым, што туды ў гэтую рэстарацыю не едуць звычайныя людзі, якія прыязджаюць міма, ці якія проста выбіралі сабе там месца, дзе нейкае там дзень народзінаў адзначыць. Гэты, хутчэй за ўсё, установа, яна ідзе ў мінус тым, хто яе пабудаваў. Я ўжо не кажу пра тое, што каб адбіць грошы тыя сотні тысяч на будаўніцтва, каб зараз прыбытак, мільёны, зараз прыбытак атрымліваць. Вы сказалі, што гэта зроблена не для таго, каб зарабляць грошы, а з іншай мэтай. Але, гэта ж бізнес. Вот якія могуць стаяць тады за гэтым людзі, для якіх грошы не асноўныя? Я думаю, што тут можа быць мноства нейкіх падстаўных фірмаў, мноства схемаў. Адну з гэткіх схемаў ускрыў Дзяніс Івашын у сваім знакамітым расследаванні. Бенефіцыяр у Піцеры, там нейкая фірма. Але я думаю, што людзі яшчэ далей. І, ў прынцыпе, тое, што робіцца зараз у курапатах, выгадна толькі Маскве. Урэшце рэшт, калі здаровым розумам раскінуць, не выгадна нават і Лукашэнку. Это проста балявая кропка ў яго пад самым носам. Будь ён разумным чалавекам, ён бы ўжо даўно там стаў рэальна гарантам незалежнасці і зачыніў бы гэтую рэстарацыю каля курапата, узнікла бы усялякая тэма для размовы. Насамрэч маніпулюе Масква. І я думаю, што ўрэшце рэшт Масква проста сядзіць на гэтай тэме. Яна ведае, адкуль узнік Беларускі народны фронт. Яна ведае, дзе ўзніклі новыя хвалі нацыянальнага руху. Нагадаю, што хваля абароны курапату тут ужо трэцяя буйная за апошнія 20 гадоў. У курапаты кожны год ходзяць масы беларускіх людзей, і гэта лічыцца сапраўды такім пачаткам сістэмы каардынатаў для беларускага нацыянальнага руху. І Масква гэта ведае. І вось ігла загнаная адтуль. Гэты чуйнік, гэты датчык працуе і пакуль што фіксуе беларускі супраціў. Вось і ўсё, што адбываецца зараз у курапатах. А мы са свайго боку фіксуем тых, хто прыязджае туды. Ўжо зараз каля 2000 аўтамабіляў, якія прыехалі за 9 з паловай месяцаў сюды у курапаты. Іх уласнікі таксама ёсць у нашай базе звестак. Сярод іх багата людзей з рускага міру, некаторыя чыноўнікі, некаторыя так званыя поп-зоркі. В прынцыпе, это поўны спіс тых людзей, якія могуць уключыцца у анексію Беларусі па расійскім сцэнары. Мы это цудоўна усведамляем, і мы аналізуем.
Все ж таки варта стаяла, і пакуль улада сваю пазіцыю наконт гэтай рэстарацыі не агучвала, былі спадзевы, што атрымаецца сваё адстаяць, свайго дамагчыся, каб гэтая рэстарацыя альбо была перанесеная, альбо перапрафіляваная, альбо нейкім іншым чынам не абражала пачуцці тых, хто ўспрымае курапаты як святыню. Зараз, калі такая фраза прагучала ад Лукашэнкі, ці ёсць сэнс працягваць гэтае супрацьстаянне? Сэнс працягваць супрацьстаянне ёсць, і, безумоўна, тут справа зусім не ў словах Лукашэнкі, нават не ў дзеяннях Лукашэнкі, калі яны паследуюць. Сэнс у тым, што курапаты значна большыя за Лукашэнку. Курапаты і сама тэма курапатаў, яна застанецца ў беларускай гісторыі з адмысловым знакам на сваім адмысловым сімвалічным месцы, ў незалежнасці ад таго, што сказаў ці зрабіў Лукашенко, альбо нават ад таго, што сказалі ці зрабілі мы. І мы зыходзім з гэтага. Ёсць рэчы, на якіх проста трымаецца самасвядомасць нацыі. Таму варта там будзе стаяць да тых пор, пакуль людзі туды будуць прыходзіць. Лукашенко можа сказаць заўтра штосьці іншае. Мы цудоўна ведаем, як гэта у нас у Беларусі бывае. І зрабіць ён можа сказаць і не зрабіць, можа зрабіць і не сказаць. З яго станецца. Таму справа не ў ім. Справа якраз такі ў нас, у беларусах. І калі мы будзем туды прыходзіць, і калі нас там будзе стаяць не 5, а 50, напрыклад, то проста не лічыцца з гэтым будзе немагчыма. Тым не менш, гэтыя яго словы можна ўспрымаць, ці могуць быць успрынятыя у будынку на праспекце праз дарогу як адмашка да дзеяння. І калі яны зараз там моўчкі стаялі і здымалі невядомыя хлопцы ў цывільным, гэта ўсіх актывістаў курапацкай варты, то зараз кожны раз сабралася варта, прыехаў аўтазак, несанкцыянаванае масавае мерапрыемства, загрузілі, павёз. Ну, вось глядзіце, 1 сакавіка Лукашенко сказаў: сёння у нас з вами 12 сакавіка. 12 дзён ужо прайшло. Варта стаіць, як стаяла. Тыя, хто стаялі, запісвалі, настаяць запісваюць. Ёсць пазіцыя еўрапейцаў. І яна таксама была выказана яшчэ летам мінулага года, дзе Еўропа вуснамі свайго прадстаўніка Еўракамісіі выказваецца пра тое, што Еўропа лічыць непрымальным арышт людзей за удзел у гэтай варце курапату. Можна зразумець абаронцаў курапату. Нема за што іх арыштоўваць. Яны выказваюць сваё меркаванне. З еўрапейцамі Лукашэнку трэба сябраваць. Таму нават калі ён не хоча лічыцца з беларускім народам, яму давядзецца лічыцца з еўрапейцамі. Але рана ці позна яму давядзецца лічыцца з Господам Богам, які апякуецца курапатамі. І мы яшчэ паглядзім, слушна сказаў Дашкевіч, слушна кажа пра гэтае месца Зенон Пазняк, мы яшчэ паглядзім. Ніхто не паглуміўся з Бога. Ніхто не паглуміўся беспакарана з памяці забітых людзей, цэлага расстралянага народу. Вы кажаце пра тое, што для Лукашэнкі важнае меркаванне еўрапейцаў. Еўрапейцы выказаліся наконт дазволу на святкаванне 101-й гадавіны БНР. І што, дазволу ўсё адно няма? Тут насамрэч праблема наша, праблема нашай раз'яднанасці. Калі б у нас быў адзіны сцэнар і калі б у нас была адзіная заяўка, падтрыманая грамадствам, я думаю, што все было б значна лепш, чым цяпер. Паколькі раз'яднаныя групы падаюць заявы на розныя сцэнары, улада спакойна можа сказаць: да паглядзіце, у іх тут то ли канцэрт, то ли дынама, ці то мітынг, ці то шэсце, незразумела, што ў іх там, што дазваляць. Таму гэта наша праблема якраз. Это не праблема еўрапейцаў, ці не праблема Лукашэнкі. Добра, закрываючы тэму рэстарацыі, у нас яшчэ засталася яшчэ адна тэма, але пра рэстарацыю 9,5 месяцаў варта стаяла. Зараз маральную, могуць палічыць уладальнікі рэстарацыі, што яны маральную падтрымку Лукашэнкі атрымалі. Яны яшчэ больш упартыя будуць у сваёй пазіцыі. Колькі здолее прастаяць далей варта? Ведаеце, тут ёсць пытанне. Колькі здолеюць траціць грошы тыя, хто стаяць за бульбашхолам? Яны прагараюць, літаральна. Ужо, 10-й месяц яны прагараюць. Добра, тратьце, закопвайце свае грошы і забяспечвайце нашу базу звестак сваімі дадзенымі. Мы будзем стаяць. Нашых людзей вы ведаеце, КГБ ведае, ФСБ, напэўна, ведае. Яны пастаянна ўдзельнічаюць у нейкіх акцыях. Таму, у прынцыпе, беларускае грамадства тут нічога не губляе. Але мы набываем каштоўны досвед, мы набываем пляцоўку для далучэння, мы набываем месца, дзе людзі прыходзяць і стаяць з бел-чырвон-белым сцягам.
гэта адно з немногіх месцаў у Беларусі, дзе можна проста падняць бела-чырвон-белы сцяг. І таму мы запрашаем далучацца. Вось і ўсё. Варта будзе стаяць роўна столькі, колькі людзі будуць туды прыходзіць. А людзі прыходзяць туды. Яшчэ была тэма агучаная на гэтай вялікай размове, тэма крыжоў. Вось не падабаюцца Лукашенко, калі ён едзе па кальцавой і крыжы ўздоўж дарогі стаяць. Пра тое, што крыжы там не ўсім падабаюцца, вядома даўно, і чыноўнікам не ўсім яны падабаюцца, але ці не будзе гэта адмашкай, што вось незаконна усталявалі гэтыя крыжы, вот не атрымаў Дашкевіч дазволу там у якіх-небудзь раённых чыноўнікаў і паставіў крыжы, патраціў свае сілы, час, грошы і сваіх там паплечнікаў, але зараз іх возьмуць і пачнуць спіліваць на законных нібыта падставах. Ну, пілаваць крыжы гэта ўжо сатанізм. Чаму крыжы не падабаюцца праваслаўнаму атэісту і камуністу Лукашэнку, гэта можна зразумець ідэалагічна. Ён проста гэтага не прымае. Вот это тысячагадовы знак хрысціянства, знак ахвяры Хрыста для Лукашэнкі гэта нешта страшнае, нешта тое, што яго палохае. І не беспадстаўна палохае, скажу я вам. Прыйдзе час, і Лукашенко это зразумее, усе астатнія гэта зразумеюць. Што тычыцца канкрэтна саміх крыжоў, тут я на 100% падтрымліваю пазіцыю Змітра Дашкевіча. Хай паспрабуюць. Хай паспрабуюць, таму што паставіць гэтыя крыжы, это сапраўды быў цуд. Гэтыя крыжы стаяць і ахоўваюць памяць соцень тысячаў забітых. Які лёс спасцігнуў тых, хто збіваў крыжы на цэрквах і касцёлах, альбо валіў іх на могілках на камуністах. Дак вы ў любую вёску зайдзеце, вам распавядуць. Это сотні такіх гісторый, тысячы такіх гісторый па ўсёй Беларусі. Хочаце сабе такога лёсу? Ну што ж, воля ваша. Вы можете паспрабаваць. Потым не наракайце. Крыжы там усё роўна будуць. Зараз, пазней, выстаяць гэтыя, ці будуць пастаўленыя зноўку. У курапатах будуць крыжы. Сімвалам курапатаў застанецца крыж. Я думаю, што іх будзе болей, чым ёсць цяпер, у рэшце рэшт. І гэта не пахісна, не парушна, як сама Беларусь. Але вы сказалі, хай паспрабуюць. У гэтай сітуацыі вы больш спадзяецеся на Божае пакаранне, ці што, ці будзе нейкая варта крыжоў ужо курапацкіх? Я думаю, што знойдуцца людзі, якія абароняць крыжы. Калі гэтай абароны будзе недастаткова, стане на абарону і Господь. Калі і гэта не спыніць вандалаў, тады я думаю, што паўтаруся яшчэ раз, беларускі народ багата такіх прыкладаў ведае, людзі пашкадуюць. Тыя, хто валіць крыжы, яны пра гэта пашкадуюць рана ці позна. Я просто да таго, што ось глядзіце, і варта курапацкая стаіць, і гэтыя ціхары з камерамі стаяць, але і лаву Клінтона некалькі разоў разбівалі ўшчэнт, а гэта ж не цішком нешта зрабіць, гэта трэба было добра грукаць нейкай там кувадлай. І крыжы валілі не адзін раз, і так не знайшлі нікога. Ну, гэта ж не пляскача гарадавому даць. Вядома. Вот тут вы абсалютна маеце рацыю. Не зацікаўленая гэтая ўлада, каб шукаць тых вандалаў. Абарона курапатаў, вы памятаеце, там і заўважалі таго чалавека, які збіраўся разбіць лаву Клінтона. Мы пра гэта паведамлялі паўсюль. Следчы камітэт, міліцыю, пракуратуру і так далей. Папярэджвалі, што такія намеры ёсць. Не прыслухаліся. Ну, вось, калі ласка. Тым не менш, хочу сказаць яшчэ раз. Тут пытанне не ў тым, што ніхто не дакранецца, альбо ніхто не выме ніводнага крыжа. Яны вымаюць і валяць крыжы дагэтуль. Але лес крыжоў там стаіць. Ён будзе стаяць, і крыжоў там будзе большаць. Добра, спадар Павел, курапацкую тэму закрыем. Я так зразумеў, што курапацкая варта будзе стаяць і, магчыма, пашырацца не толькі рэстаран, але і крыжы давядзецца ахоўваць і нішто не спыніць, я так разумею. На заканчэнне, коротка, ўсё ж такі патэнцыйны кандыдат у прэзідэнты ў нас у студыі, не магу не спытацца, як на сённяшні дзень сітуацыя з вашым вылучэннем? Зараз усё завязана на праймеры правацэнтрыстаў. Коротка яшчэ раз скажу, што дзеля таго, каб вызначыць адзінага лідара ў будучай кампаніі, правацэнтрысты абвяшчаюць адкрыты конкурс, рэальныя выбары, калі ў дзесятках гарадоў па Беларусі пройдзе галасаванне, каго вы выбіраеце для удзелу ў гэтай палітычнай кампаніі. Думаю, што ўжо неўзабаве, магчыма, нават днямі вы пачуеце нашу суладную пазіцыю па гэтым пытанні, і праймеры пачнуцца, тады ўжо кожны будзе выбіраць сам. Дзякуй вялікі. Я нагадаю, што ў нас у гасцях быў сустарчыня БХД Павел Севярынец.
О 15-й гадзіне у нас у гостях военный эксперт Александр Олесин и политолог Денис Мельянцов. Поговорим про тое, что значае для Беларуси скасаванне дамовы об ликвидации ракет сярэдняй и малой дальности. Слухайте Еврорадио, это был сумесны стрым. Еврорадио, прамовы, Зміцер Лукашук працаваў у студии.